Ішчална – гэта вёска Шчучынскага района Гродзенскай вобласці Беларусі. Асноўнай славутасцю вёскі Ішчална з'яўляецца касцёл Святой Тройцы. Гэты храм будаваўся ў стылі позняга барока з 1755 года і па 1758 год. Урачыстае асвячэнне Траецкага касцёла адбылося ў 1761 годзе. Касцёл у вёсцы Ішчална мае адносна невялікія памеры, але ён размешчаны ў вельмі маляўнічым месцы на невялікім узвышэнні, за кошт чаго гэты касцёл бачны здалёк. Храм з'яўляецца архітэктурнай дамінантай вёскі Ішчална і надзвычайна ўпрыгожвае панараму ўсёй прылеглай мясцовасці. У 19 стагоддзі побач з Траецкім касцёлам была ўзведзена званіца, якая выдатна дапоўніла архітэктурны ансамбль храма і захавалася да нашых дзён. На працягу ўсёй сваёй гісторыі касцёл Святой Тройцы ў вёсцы Ішчална заставаўся дзеючым храмам, і нават у савецкі час касцёл не быў зачынены. Дзякуючы гэтаму выдатна захавалася ўнутранае аздабленне храма. У касцёле ў вёсцы Ішчална маецца нават старадаўні дзеючы арган на 9 галасоў. Як бачым, касцёл у Святой Тройцы ўжо больш за 2,5 стагоддзі. Менавіта таму дадзены касцёл і прыцягвае пэўную ўвагу турыстаў. Касцёл у вёсцы Ішчална на дадзены момант цалкам адрэстаўраваны і з'яўляецца архітэктурным помнікам 18 стагоддзя, гісторыка-культурнай каштоўнасцю, важнай славутасцю і выбітнасцю Беларусі. Побач з касцёлам Святой Тройцы ў вёсцы Ішчална захавалася плябанія, гэта значыць дом святара і парафіяльная адміністрацыя, якая была пабудаваная тут у пачатку 20 стагоддзя. Таксама на прылеглай да касцёла тэрыторыі ў вёсцы Ішчална захавалася яшчэ адна цікавая і прыкметная славутасць, а менавіта сонечны гадзіннік, створаны ў сярэдзіне 18 стагоддзя. Дадзены гадзіннік быў зроблены ў Вільні па адмысловай замове з улікам дакладнага геаграфічнага становішча касцёла Святой Тройцы ў Ішчална. Устаноўка такіх гадзіннікаў у невялікім мястэчку – вялікая рэдкасць. Звычайна такія сонечныя гадзіннікі вырабляліся для буйных гарадоў і сталіц. Паводле некаторых крыніц, гэта адзіны падобны старадаўні сонечны гадзіннік у Беларусі. І хоць сонечны гадзіннік у вёсцы Ішчална ўвесь гэты час знаходзіўся пад уздзеяннем усіх вятроў і дажджоў, тым не менш захаваўся ён вельмі добра. І толькі медны наканечнік, які і павінен быў адкідаць цень на сонечны гадзіннік і паказваць такім чынам час, за гэтыя гады быў страчаны.